І просто у гэты момант суддзя, пачуўшы ўсё гэта, пачынае рагатаць. Типу, ну які? Які справедлівы суд у Беларусі? Пра што ідзе гаворка? І мы просто начынаем з ім, ну, рагатаць. Всех вітаю, з вами Кацярына, і гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Тут мы расказваем пра досвід беларусаў, рэпрэсіўны, якія жывуць у Беларусі. І сёння я знаходжуся побач з Янай. Вітаю, Яна. Усім прывітанне. І ў нас з Янай ёсць агульны досвід у назіранні за судамі. Ну, не за ўсімі, а за палітычна матываванымі судамі. І сёння мы вырашылі з вами ім падзяліцца. Сёння мы распавядзем пра самыя весёлыя, крынжовыя сітуацыі, якія мы назіралі на судах, і якія не былі напісаны дзесьці, таму што гэта немагчыма напісаць, а можна толькі распавесці. Вось пра што будзе сённяшні падкаст. Але пачнём з досведу. Яна, як колькі ты назірала за судамі? Я пачала назіраць у верасні 2020 года. Першы мой суд, гэта быў па крымінальнай справе пасля 14 ліпеня ў Мінску. Тады пачалі судзіць хлопцаў, вось, і тады я трапіла ўпершыню менавіта на крымінальныя справы, а не на адміністрацыйныя. А пасля ўжо дзесь лістапада я пачала назіраць ўжо актыўна за адміністрацыйнымі справамі, і гэта займала больш майго часу, чым крымінальныя. Па адміністрацыйках я назірала шмат у 19 годзе, калі былі акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй, і тады, я думаю, гэта ўсё адпрацоўвалася, усе гэтыя суды, фальсіфікацыі паказанняў і так далей, справы ўвогуле. А потым у 20 годзе я намагалася вспомніць, калі я пачала за крымінальнымі назіраць. Ну, дакладна з зімы 20-га, а раней вось не памятаю. Ну, там было шмат всяго, і всяго наша памяць не ўтрымлівае. І вось пра некаторыя з гісторый мы і распавядзем. Я папрашу цябе, Яну, вспомніць самую, ну, весёлую, калі так можна сказаць, весёлую гісторыю. Тады пачну з крымінальнай справы. Яе разглядаў суддзя сумнавядомы, такі быў у першамайскім судзе, але, напэўна, ён дагэтуль там працуе, Максім Трусевіч. Так, ён вельмі, вельмі вядомы у такім вузкім коле назіральнікаў. Гэта малады дастаткова хлопец, не ведаць, магчыма яго назваць мужчына. І у нас была справа, там судзілі хлопца паводле 293-га за масавыя беспарадкі. І на судзе быў непасрэдна гэты хлопец, быў суддзя Трусевіч, была яго сакратарка, і была я як назіральніца, і была пракурорка. Я не ведаю, як яе было прозвішча, але яна была вельмі маладая, ёй было крыху за 20 гадоў. І, ну, наколькі я зразумела, у яе яшчэ не было такога вялікага досведу ў працы, і таму гэта, ну, напэўна, было, магчыма, першае ці вось адно з першых справаў. І там быў адвакат, які раней працаваў доўгі час пракурорам. Не ведаю, ну, магчыма, гадоў за 10, вось, і менавіта перад 2020-м ён пачаў працаваць ўжо як адвакат, чамусьці адразу ўпрыгнуў у палітычныя справы. Гэта было вельмі цікава, бо, ну, ён такі вельмі жорсткі, і там ўжо пасля разгляду матэрыялу справы гэта дзяўчына пачала, ну, разумець, што доказаў па справе амаль няма. Ну, і, карацей, пракурорка зразумела, што нічога не атрымаецца, і яна ў некаторы момант проста пачала плакаць. Просто пачала плакаць. Да, падчас спрэчкаў яна пачала плакаць, бо адвакат пачаў ціснуць на яе. І яна пачала плакаць. І Трусевіч у гэты момант просто такі прыпадняўся, і на адваката кажа: «Слухай, ну, можа, мы яе адпусцім? Ты бачыш, што яна плача? Мы зараз ад яе нічога не пачуем, нам трэба, ну, тыпу, нешта вырашаць. Давай мы яе адпусцім, яна патэлефануе, удакладніць усё, што ёй зараз трэба сказаць, і вернецца. І мы, ну, тыпу, працягнем». Я така, ну, калі вас не засмучвае тое, што ў зале назіральніца, і, тыпу, усё ок, і адвакат гэта на мяне такі глядзіць, тыпу, што тут адбываецца, я такая, ну, не ведаю. Трусевіч пачынае проста рагатаць, і, ну, і карацей, мы проста пачакалі, пакуль яна выйдзе, патэлефануе, і яна вернулася, магчыма, праз хвілін 15, і яна тады назвала нейкі артыкул, паводле якога яна такая, тыпу, ну, ўсё, вось
Поводле гэтага артыкула на наступным пасяджэнні мы ўжо дакладна сможам даказаць віну гэтага хлопца. І адвакат кажа, што, ну, типу, калі бы у сябе быў вялікі досвід, то ты б ўжо разумела, што такі артыкул нельга называць, калі ў цябе па справе няма амаль ніякіх доказаў віны гэтага хлопца. І яна зноў пачала ўжо такая просто такая цяжка дыхае, просто не ведае, што рабіць, і трусяеш такі ўсё. Не, мы просто робім перапынак, бо мы нічога з гэтага не атрымаем. І карацей, ўсё, мы зрабілі перапынак да наступнага разу, і на наступны раз, на наступным пасяджэнні яна ўжо так само нічого не сказала, і вона просто запотребувала для хлопця 5 років зняволення, і Трусєвич просто закрив очі на те, що вона нічого не принесла і не сказала на наступний раз. І коротень, ось їх хлопцю дали 5 років. 5 років змоцненого режиму. Не ведаю, чи сумно, чи весело. Все на плаші. Ну ось так, але вона просто знервувалася, розплакалася, і Трусєвич такий каже, ну все, ні, треба робити перепинок, бо дівчина вже нічого не розуміє і не ведає, що казати, давайте зробимо і допоможемо їй. Ну і, да, і адвокат такий, ну... При тому, що ну, у адвоката був вельми великий досвід праці прокурором, тому він ведав і розумів, що гэта справа могла розвалитися на раз-два, але ну, трималася, як трималася. Слухай, ну я зауважила, калі пачаліся менавіта крымінальныя палітычна матываныя суды па выбарчай пары прэзідэнцкай, пракуроры ці дзяржабвінаваўцы, яны былі адразу ўсе маладыя. І было такое адчуванне, што іх как бы на амбразуру, ну, типу, выпусцілі, давайце мы іх кінем, паглядзім, ці сажры іх на дом. Можа, я не ведаю, якая логіка. Ну, па маім досведу, то так, у Мінску дакладна былі амаль усе маладыя пракуроры, што не скажаш пра рэгіёны. Там ўжо з вельмі вялікім досведам працы. Там працавалі такія мужчыны і жанчыны ўжо пасля 50, і я разумела, што ну, яны доўгі час шлі і працавалі менавіта таксама па палітычных справах. Вось, таму, ну, просто магчыма, што моладзь вельмі цяжка набіраць у рэгіёны. Ну, у Менск імкнецца. Імкнецца, так. Вось, таму ўся моладзь села і робіць кар'еру сваю ў Мінску. Так. Да, мы таксама назіралі не толькі ў Менску, але і ў рэгіёнах, іншых гарадах. Так, у мяне быў досвід назірання за крымінальнай справай ў старых дарогах. Калі ўжо трапіла на працэс, там нікога не было, ні са сваякоў, быў толькі непасрэдна абвінавачаны. І прокурорка зайшла трохі пазней, і яна заходзіць у цішоцы, у шортах, там такая жанчына, нібыта просто яна там вось толькі з дома прыбегла, там, не ведаю, гатавала нешта, і потым такая вось вся ў папухах, прыбегла на працэс, ну, і яна адразу мне сказала, што мне трэба пакласці тэлефон і некі там нататнік, каб нічога я не запісвала, нічога не рабіла, ніякія аўдыо, ніякія фото, і мы чакаем непасрэдна ўжо непацярпелага сведку па справе. І суддзя ўжо, ну, прапанавала зрабіць перапынак, бо яго ўсё няма і няма, і мы выходзім з заля, і гэта прокурорка тэлефануе, і я чую, як яна кажа: «Ніколаіч, ну, типу, ты дзе? Мы тут цябе чакаем. Ты можаш хуценька прыехаць?» І, ну, і з гэтай размовы я зразумела, што Ніколаіч дзесьці вельмі далёка ад горада, таму ён проста не можа прыехаць у пэўны час, і таму яны вырашылі зрабіць перапынак да завтра, каб Ніколаіч ўжо непасрэдна змог хутчэй даехаць. Я пасля ўжо размаўляла з абвінавачаным, я зразумела, што яны проста ўсе адзін аднога ведаюць. І, маленькі горад. Маленькі горад, так. І таму Ніколаічу можна патэлефанаваць і сказаць: «Ніколаіч, хуценька давай, бо тут у нас ўжо крымінальная справа». Ну, вось так, там вельмі, вельмі было смешна, але гэта зусім іншы досвід, і ён вельмі адрозніваецца ад досвіда ў Мінску, дзе ўсё па рэгламенце нейкім, ўсё вельмі чотка. А ў рэгіёнах вось можна ў цішоцы прыйсці, патэлефанаваць, і ўсё будзе ок. Ну, вось, успамінаю, што калі я неяк назірала ў Гродна, і ў зал мы сядзім, і ў зал заходзіць дзяўчына, типу, в майке і в штанах такіх светлых, садзіцца на месца суддзі, я думаю, што такое? І яна пачынае казаць, што калі, ну, згодна з нейкай пастановай, калі вельмі горача, а тады была вось ліпень, па-моему, плюс 35, анамальная спякота, яна сказала, што згодна з пастановай суддзя можа быць не ў манты. І гэта, дарэчы, гэта таксама ламала неяк успрыняць, таму што сядзіць
дзяўчына там. А потым я сустрэла в ТЦ на абедзе. Яна ходзіць там нешта глядзіць. Я думаю, блін, вот звычайны чалавек даходзіць па гандлёвому цэнтру, а потым прыходзіць і судзіць палітычна. У мяне таксама было. Гэта ж у кожным судзе суддзі ходзяць у пэўныя аднолькавыя месцы, куды ходзяць назіральнікі за судамі, так, і не ведаю, там і пацярпелыя, і сведкі, і там сваякі абвінавачаных. І гэта вельмі распаўсюджаная гісторыя, калі ты там у першай палове дня назіраеш за судамі, потым выходзіш на абед і сустракаеш, пакуль еш, сустракаеш суддзю ці пракурорку з гэтага працэсу, і ты разумееш, што, ну, гэта звычайныя людзі, якія там, не ведаю, ходзяць у тыя ж месцы, куды ходзіш ты, пазнаюць цябе, вы сядзіце побач, але вось там праз 30 хвілін ты ўжо адчуваеш як усю гэту нянавісць да цябе, як да назіральніка, там да абвінавачанага, і, ну, гэта вельмі дзіўна, як людзі могуць змяніцца вось проста за 30 хвілін. Ёсць такая суддзя Марыя Ярохіна ва Фрунзенскім судзе Мінска, і ўсе справы, якія яна разглядала, чамусьці ёй яшчэ не давалі крымінальных справаў, таму амаль усе былі па адміністрацыйнай, і там, дарэчы, было ў лістападзе 20-го, калі там затрымалі больш за 1000 чалавек. Там вось праз дзень ці два было вельмі шмат судоў, і яна такая абсалютная рэкардсменка, ну, на маім досведзе, калі яна разглядзела 7 справаў адміністрацыйных за 14 хвілін. Ну, то бок, 7 чалавек за 14 хвілін атрымалі па 15 сутак. І, ну, то бок, калі там, напрыклад, жанчына кажа, таку, я не шла там на мітынг, бо я шла ў аптэку. Ну, а яна ў гэтым раёне жыве, ну, то бок, у Фрунзенскім, я так зразумела па тым. Так, так, так. І там яна ў жанчыны пытае, типу, а дзе вы былі? Ну, дакладны адрес. Яна кажа, што вось там і вось там. Ярохіна такая, не, там гэтай аптэкі няма, я дакладна ведаю. Ну, і то бок, па яе твару было бачна, што просты чалавек настолькі любіць сваю працу, настолькі ёй адданы, што, ну, гэта проста жахліва ў некаторы час. Але былі з ёй звязаны вельмі весёлыя моманты, бо вельмі часта можна сустрэць на каменнай горке, каля метро, бездомнага Александра Кутаса. Ён таксама ўжо такі вельмі вядомы чалавек. Яго неаднаразова затрымлівалі за несанкцыянаванае пікетаванне па 24-23 кап. І, ну, ён заўсёды там сядзіць, я не ведаю, ну, з некімі такімі плакатамі, але яны ніяк не звязаны там з палітычнай дзейнасцю. Вось, але міліцыянты заўсёды гэта расцэньваюць менавіта як ўжо пікетаванне, і таму яго адразу затрымліваюць. І яго судзілі, калі я не памыляю. Ну, ён такі, таксама рэкардсмен, бо ён перад тым, як на яго ўжо завялі крымінальную справу, ён правёў за кратамі па адміністрацыйных справах 10 больш за 100 сутак. І на адным судоў, ну, а там жа не так шмат суддзяў у Фрунзенскім судзе, таму чалавек, які там прайшоў праз 100 сутак і там некалькі проста арыштаў, то ён, ну, некалькі разоў можа сустракаць адну і тую ж суддзю, і вось гэтай суддзёй заўсёды ў яго была Марыя Ярохіна. І на адным судоў ён сядзіць, і Ярохіна такая ўжо вельмі стомленая ад таго, што кожны там, кожныя два тыдні прыходзіцца яго судзіць. Такая, Александр, прызнаеце віну сваю? І ён такі, ну як дзеля такой красуні не прызнаць? Ну, і яна, ведаеце, яна нават і там, не ведаю, не усміхнулася. Яна проста там закаціла гэтыя вочы, але гэта было настолькі смешна, бо, блін, ну, проста, ну, скольки ўжо можна? Ён там ужо і так, і сяк, але яна такая, ну, непрыступная суддзя. Я б хацела паразмаўляць пра доступ да інфармацыі і фатаграфаванне ў судзе. Это такі таксама цікавы момант пра фатаграфаванне. Ну, як цікавы? Таму што анота забаронена фатаграфаваць падчас судовага паседжання, а паміж. Ну, а калі судовае паседжанне не пачалося. Я хачу заставіць сваю размову з Алегам Агеевым, прадстаўніком Беларускай асацыяцыі журналістаў, якому я задала вось такое пытанне. Ці можна фатаграфаваць не падчас судовага паседжання?
Калі прыходзіць грамадзянін краіны ў суд, і калі ў калідорах ён робіць фатаграфіі, да яго падыходзіць сакратарка суда і кажа, што ў судзе забаронена фатаграфаваць на мабільны тэлефон нават. Што адказваць? Што гэта не так, што ў судзе не забаронена фатаграфаваць, таму што ёсць канстытуцыя, якая дазваляе кожнаму мець доступ да інфармацыі аб дзейнасці дзяржаўных устаноў. Калі ёсць такая забарона, пакажыце, дзе тое напісана. І гэта трэба абскарджваць. Гэта працуе так. Дазволена ўсё, што не забаронена. Калі гэта забаронена, то гэта павінна быць недзе напісана. І вось калі гэта нігдзе не напісана, а гэта сакратарка вырашыла, што ў судзе забаронена здымаць, то гэта не забарона. Гэта адвольнае рашэнне супрацоўніка суда не больш за тое. Таму патрабаваць, каб яна прынесла паперу, прававы акт, які б уводзіў гэта абмежаванне. І ўжо глядзець, наколькі гэты прававы акт распаўсюджваецца на чалавека, які вядзе фотаздымкі ў судзе. Ну вось, і як кажуць, вооружившись гэтымі ведамі, я аднойчы, ну, это не аднойчы было, просто аднойчы я змагла гэта запісаць на дыктафон сваю размову з сакратаркай. Тут трэба пазначыць, што там ёсць таксама такі, ну, цікавы момант, што гэта яшчэ калі журналістаў не пачалі пазбаўляць акрэдытацыі. Калі ты журналісты прыходзіш на суд, ты павінен, ну, нібы там зарэгістравацца, каб цябе пусцілі з тэхнікай. А калі ты не журналіст, то ну, то, мабыць, не, і адсюль іх пытанне, ці вы журналіст. І вось гэты момант. Фотосъёмка запрещена. Вы представитель СМИ? Запрещена во время судебного суда? Запрещена в здании суда не представителям СМИ. Фото и видео. Сошлитесь на то, что запрещает это. Это запрещает инструкция по делу производства. Какой пункт? Это запрещает инструкция по делу производства. Какой пункт инструкции? Ну вось, я не памятаю, што далей было, па-моему, яна сышла, але гэта вельмі частая гісторыя, калі да мяне падыходзілі ахоўнікі суда, ну, тасі, яны как бы міліцыялізаваныя. І я пачала казаць, а сашліцесь на канкрэтны пункт інструкцыі, на каторую вы ссылаецесь, і яны все рэальна падвісалі проста. Вельмі частая гісторыя, калі яны нібыта кіруюцца нейкімі дакументамі, але ніколі іх паказаць не могуць. І цікава, што вельмі часта, калі ты сядзіш на перапынках у судзе, ты бачыш, як суддзі ходзяць з крымінальным кодэксам. Калі ў гэтай крымінальным кодэксе ў іх нейкія закладкі, нібыта яны там чытаюць, усё ведаюць, а потым прыходзіш на суд, а яны нічога не ведаю, не робяць так, як трэба. Ну, ось. Я падслухвала пад дзвярыма суддзю. Гэта было ў заводскім судзе, гэта быў суддзя Геннадзь Янкоўскі. Што было, што гэта былі пасля жніўня 20-го, дарэчы, адміністратыўкі. Значыць, я назірала адміністратыўкі. Да. І што, было в адзін дзень, што ён асудзіў сірату, які прыехаў 9 жніўня ў Менск, каб набыць сабе новыя штаны на навучанне, і яго там загреблі ў гэтай всей масе. І яго там прыёмныя некія апекуны казалі, да мы за Лукашэнка, ён прыехаў штаны купіць. Ему он даў, типа, па мінімуму штраф, хаця, ну, выбачаюся. І он ещё так хвастаўся, этот Янкоўскі, я вам па мінімуму даў. А так там было 15 суддзяў, хорошы суддзя. Ну, это ладна, ещё там некія былі працэсы. Я ўже не памятаю таксама пра тых, хто быў затрыманы нібы за акцыі. Ну, таму што насамрэч у жніўні 20-го шмат людзей было затрымана просто от, не ўдзельнікаў, тых, хто прыходзілі міма. Я тусуюсь, карце, ў калідоры таго заводскага суда, каторы вельмі стары і, ну, стары будынак, і чуеш, што Янкоўскі трындзіць з некім па тэлефоне ў сябе ў кабінеце. Я такая... Просто падыходжу пад кабінет і прыкладаю вуха і пачынаю слухаць. Я думаю, чаму ён кажа пра пратэстантаў? Прычём тут, ну, как бы рэлігія? А атрымліваецца, што ён пратэстунов, як бы так называў. Ён рэальна званіў камусьці і адчытваўся, што я дал таму-то столька, ну, это вырашыл так-то, вот этих пратэстантаў пасудзіл. І это, дарэчы, ну, насамрэч, першая гісторыя, калі я збігала з суда, таму што ў некі момант ускочыў на гэты паверх вельмі спужаны мент, каторы ахоўнік. І што вы тут дзелаце? Што вы тут дзелаце? Вы мешаеце? Я говорю, как? І я зразумела, што они мене спалілі, можа, па камерам, і пайду-ка я адсюль. Ну, вось такая гісторыя.
Ёсь, у мяне быў такі момант, калі суддзя сам так усміхаўся з таго, што ў Беларусі няма справядлівага суда. Да. Гэта таксама адбывалася ва Грузінскім судзе Мінску. Там быў суддзя Мігурскі, і мы, значыць, чакаем ўжо разгляд справы. Нас паклікалі ў кабінет, і мы заходзім, значыць. Там, ну, вельмі маленькі пакой, і там так атрымалася, што я сядзела насупраць суддзі. Суд быў па Скайпу, і мы, значыць, сядзім. І, ну, ўжо адбываецца допыт гэтага мужчыны, і ён кажа, што, ну, вось мяне дагэтуль ніколі не затрымлівалі, але ад сваіх сяброў я ведаў, што калі ты там стаіш і бачыш, што да цябе проста ляцяць сілавікі, ну, трэба стаяць. Типу, ну, могуць прабегчы міма. Ён кажа, што, ну, не атрымалася. Типу, мяне затрымалі, адразу паклалі тварам на падлогу, на зямлю, і ён кажа, типу, мне мой сябар параіў, што, ну, ўжо калі затрымалі, то ты не бойся, бо ў нас самы справядлівы суд на ўсім свеце, таму ты не хвалюйся. Типу, цябе дакладна вызваляць. Ну, і... І просто ў гэты момант суддзя, паўчуўшы ўсё гэта, глядзіць на мяне, ведаючы, хто я і чаго я тут сяджу, просто глядзіць і пачынае рагатаць. Тыпу, ну які? Які справядлівы суд у Беларусі? Пра што ідзе гаворка? І мы просто начынаем з ім, ну, рагатаць. Сакратарка просто не разумее, што адбываецца. Гэтая жонка сядзіць ўжо там, просто ледзь стрымлівае свае эмоцыі, а мы просто сядзім і некалькі хвілін мы просто смеемся. Мы не ведаем, што ў гэтым, ну, рабіць. Тыпу, ўсё, ну... Суддзя Мігурскі смеецца. Сам, так. Сам суддзя Мігурскі, Алексей, просто сядзеў, рагатаў таго, што вось сябар гэтага хлопца сказаў, што ты там не хвалюся, цябе дакладна вызваліць, бо ў нас самы справядлівы суд на свеце. Вось, таму, ну, гэта вельмі весяліць нават нашых саміх суддзяў. А яшчэ быў выпадак, калі прыйшоў адвакат, это было вельмі даўно, у яго быў такі, ці то налепка ў яго была з пагоні, ці то што, але такая, ну, маленькая. І ён, значыць, заходзіць у гэты калідорчык і таксама, ну, там, павітаўся з суддзём. І той такі, ну, пытае, типу, ну, як там твоя справа? Ну, і адвакат каже, ну, нічого, яшчэ трымаємся. І ён, значыць, заходзіць у канцелярію, і ў гэты момант пачынае граць цой перамен. І я думаю, блін, дзе мы знаходзімся? Што тут адбываецца? Табак, ну, там, ён такі, да, алё, ўсё нормально. Табак, у гэтыя часы яшчэ магчыма было, каб у адвакатаў цой быў. Я поделюсь своими поездками у регионы, и я была у Бресте и у Гродне, Тигородне, оберите свой вариант. И это цікаво так само для поравнания судов, потому что я николи не думала, что у Бресте все будет у суде больше жорстко, чем у Менску. Там конвоиры — это просто, ну, типу, улады у суде, хотя конвоиры, яны выконывают, как бы, такую функцію, функціональную функцію, вони доставляють людей. Але минуту в Бресті ти просто дахнеш, чихнеш, і тебе може з залі вигнати конвоїр. А коли я була у Гродні, то мене здивило, що там, мабуть, що Гродно весь час, ну, весь час був таким заходнім, свободним городом, і це повпливало на суди, якби, які самі по собі репресивні, але там навіть так повпливало, що ти заходиш, і там я бачу, там люди фоткаються у суді. Ніяких претензій, це так само було цікаво. У мене інший досвід з конвоїрами у Гродні, бо ми були на суді по справі Тихановського у Фурманова книги і Рызановича. І там такія конвоіры, ну, не ведаю, такія хлопцы гадоў крыху за 20. Вось, то яны там, канешне, некія дзівныя рэчы выраблялі пакуль там падчас працэсу, і там так атрымалася, што, ну, яны такія досыць жорсткія былі, бо нам таксама нічога не было дазволена, і мы сядзелі, і каб менш людзей змаглі трапіць на суд, туды пасадзілі супрацоўніка міліцыі, вось, і я просто, вось, на самым краю гэтай скамейкі некай села каля супрацоўнікаў і потым бачыла, як яны там нешта абмяркоўваюць у чаціку вайберы. Я такая, ну, падчас суда думаю, ну, мабыць, вельмі важная рэч абмяркоўваецца. Ну вось, а пра канваіраў яны ўвесь час просто гуляліся з дубінкамі.
Ну, там... Просто там то так нечто ее покладуть, то так, то там вокруг не к пальцам ее там перебирають. Я думаю, просто хлопцы, ну, типа, максимум они это робили просто, как не спать. Бо вельми часто все конвоиры, особливо на неких таких вельми долгих процессах, просто спять. У меня был момент, когда на суде у Миколы Дзятка конвоир непосредственно вось каля клетки сидел, и он просто спал, и он так глубоко спал, что иншему з іншого вугла треба было прийти до его, пнуть, просто каб ён уже прачнуўся. І, ну, гэта ніяк на гэта інакш не паўплываць, бо яны там, ну, спрабавалі праз рацыю, ну, типу, там некі шорагі зрабіць, каб ён там прачнуўся. Але это не трымалася, таму прыйшлося просто падысці і там, ну, типу, прачнайся. Вось, таму, ну, так, я вось вельмі часта заважаю, што гэтыя хлопцы, яны ўжо просто не могуць высядзець усе гэтыя пасяджэнні, таму ім прыходзіцца спаць. Я вспоминаю все ж таки, ну, особный пласт, как бы, это не конвейера, але так само силовики, это светки-силовики. И когда я была у Бресте на поседжениях по массовых так званых беспорядках, там были несколько парт, як и скорогодами на самом речь. Там не памятаю кольки, але прикладно 14 было потерпелых, якія потерпели царапинкой на щите, а мапаўцаў, которые разгоняли, затрымлівалі гэтых людей, гэтых хлопцов. І ў некаторым момант там было толі 14, і з іх толькі адзін прыйшоў на суд, і як апынулася, ён уже мапаўцам не працуе. Ён звольняўся. Ён выступаў адкрыта, а астатнія мапаўцы мы іх так і не ўбачылі, таму што яны былі не проста ў іншым пакоі, а іх яшчэ змянілі галасы. І я просто включу. Тут момент, наш адрес, ну, наш сторону прилетели куски тротуарной плитки. Куски асфальта, которые граждане, ну, из толпы разбирали прямо вот на остановке общественного транспорта, летели пластиковые бутылки, стеклянные бутылки. Значит, мы пытались каким-то образом их, значит, уговорить не применять в отношении нас физическую силу. Гэта гісторыя пра тое, што калі ты сядзіш тут у сур'ёзным судзе, там суддзя там 12 колькі абвінавачаных, ужо не памятаю, там куча адвакатаў, куча народа. І этот сур'ёзны суддзя запытаўся ці хамапаўся, яны вот такім голасам, это просто какой-то, ну, крынь. Я не ведаю, это сюрреалізм некі просто. Ну так, так. У мяне было, што я была тады на працэсе па крымінальнай справе, яшчэ вось калі разглядалі справы супраць гэтых хлопцаў з 14 ліпеня. Гэта, ну, такі амаль першыя суды крымінальныя ў Беларусі, ну, непасрэдна пасля выбараў. Вось. І мы былі на працэсе, і туды прыйшлі два мапаўца, якія, ну, ў якасці пацярпелых, і адзін з іх, ён быў, ну, типу, у цывільным, так, але ў балаклаве. І, ну, і гэта все так дзівна было, і яны там прызналі так, што яны пацярпелі, там пазоў заявілі, ўсё як трэба быць, і скончылася разгляд справы, мы разышліся ўжо. І я, магчыма, праз хвілінак 20, гэта было ў цэнтральным судзе, і я падыходжу да Кастрычніцкай, спускаюся ў метро. І я разумею, што вось ён там стаіць, але ўжо без балаклавы, і ён пазнае мяне і проста пачынае ўцякаць. І я думаю, хлопец, куды бяжы? Так, але вельмі добра запомніла твар, таму не ўбяжыць ён. У мяне была іншая гісторія, але гэта ўжо пра пачуццё параноі, насамрэч. Карацей, хожу я на працэс. І там, в принципі, светка адкрыты быў момент, да, гэта быў даішнік, яны таксама затрымлівалі, асабліва падчас інаўгурацыі так званай прэзідэнта, там 20-го нейка верасня 20-го года, там вельмі шмат просто людзей, каторы ехалі міма, іх затрымалі, збілі даішнікі. Вось, і гэта даішнік выступае, потым перапынак, мы выходзім з залі суда, я іду пад суд, і я прызнаюся, што я час ад часу палю цыгареты. Ну да, ёсць такое. Паленне шкодзіць вашаму здароўю. Але пра што гэта гісторыя? Пра то, што я разумею, што ў мяне няма запальнічкі. Я падыходжу да першага рандомнага чувака, кажу, у вас ёсць зажигалка, он мне працягвае, я запальваю. І потом разумею, што гэта ёсць, то я типа светкамент. І ў мяне начынаюць параноі, што я пакінула свае адбіткі пальцаў яго на запальнічкі, што мяне там знойдуць. Ну вось. У мяне проста было нешта падобнае, калі я не памятаю, што гэта быў працэс.
по крымінальнай справе непасрэдна, і там было шмат супрацоўнікаў базіку. Гэта быў, ну, такі досыць гучны працэс. Вось, і там, ну, такія вельмі жорсткія дзядзі прысутнічалі на гэтым судзе, і там ўжо рамка гэта стаяла, праз якую ты праходзіш, ну, металічная. Mm-hmm. Вось, і ты там павінен быў пакінуць свае рэчы, і я туды хадзіла са сваёй бутэлькай з вадой звычайнай. Mm-hmm. Вось, да, і яны вырашылі, што, ну, магчыма, там штосьці можа быць, таму, тыпу, пакінь тут. Коктейль Молотова. Да. Ну, да. І я пакінула сваю бутэльку, зайшла ў зал, і ўжо пасля працэсу я выходжу, і я спускаюся і разумею, што сваю бутэльку я пакінула каля губазаўцаў, якія чакалі канца справы, каб, ну, ўжо звярнуць гэтую рамку. Я разумею, што, блін, гэтая бутэлька проста засталася там, ну, а там уже, ну, типу, камера назірання, і ўсе могуць там зразумець, што я гэта бутэлька, і таксама, што, ну, типу, я проста пакінула частку сябе, ну, і я проста ўжо вяртаюся, падымаюся наверх, думаю, ну, была не была, буду спрабаваць забраць. Я падымаюся, і губазіка ёсць такі, што, забыла? Вон она стаіць, забірай. Я такая, ну ок. Ось, і з таго часу я не карысталася, да речі, гэтай бутэлькай, бо я думала, можа, яны мяне атруцяць, і тому і ніхалі раз за тай бутэлькай я ёй выкінула. Мы ўдзячны, што ўвесь гэты час вы былі з намі, і вам было цікава слухаць тое, што адбываецца, таму што я лічу, што меншае, што мы можам зрабіць, гэта ведаць пра тое, што адбываецца з людзьмі побач з намі, з людзьмі беларусамі, і ведаць, як працуе гэты апарат, і ўвогуле падкрэслім, што назіранне за судамі – гэта частка грамадскага кантроля, гэта частка нават грамадскай адказнасці назіраць за тым, як працуюць органы ўлады, і гэта вітаецца ў дэмакратычных краінах. Я толькі пагаджуся з усім, што ты сказала, і гэта вельмі важна, і вельмі важна працягваць і ведаць свае правы, ведаць, што ніхто не можа вас абмежаваць у тым, каб назіраць за судамі, каб хадзіць і сачыць за тым, што там адбываецца. Не ведаю, там, рабіць аўдыёзапісы, фіксаваць усе парушэнні, якія робяць суддзі, пракуроры і ўсе органы ўлады. Таму мы вас вельмі заклікаем назіраць за судамі, бо гэта вельмі важная частка нашага жыцця, і трэба разумець, што увесь гэты судовы беспрэдзел, ён адбываецца не год, не два, не тры, а гэта ўсё цягнецца вельмі шмат гадоў, і ўсе тыя суддзі, якія пачыналі гэтую эстафету па самым крынжовым нейкім судовым разбіральніцтвам, яны данеслі гэта вось да гэтага часу, і шмат з тых, хто там, не ведаю, судзіў яшчэ Бляцкага шмат гадоў таму, яны дагэтуль сядзяць і працуюць. Таму вельмі важна фіксаваць усе парушэнні, вельмі важна ведаць тых, хто парушае закон. Парушае закон сваімі прысудамі. На гэтым мы нарэшце сканчаем наш падкаст. Дзякую, што вы былі з намі, і дасылайце свае судовыя пастановы, калі вас судзілі ў праваабарончы цэнтр «Вясна», а таксама падтрымлівайце «Вясну» на Патрэон. Гэта таксама вельмі важна. Дзякую, Яна, што была з намі. Дзякую вам за такую цудоўную размову. Дед был, где древ.